За 100 з лішкам кіламетраў на паўднёвы захад ад Мінска знаходзіцца горад Нясвіж. З 16 стагоддзя ён належаў радзівілам. Радзівілы былі, мабыць, самым багатым са знатных родаў Вялікага княства літоўскага. Яны валодалі не толькі мноствам вёсак, але і гарадоў і мястэчак. Так называлі ў той час невялічкія гарадкі. Нешта накшталт нашых сучасных пасёлкаў гарадскога тыпу. Замкі і палацы радзівілаў былі не толькі на тэрыторыі сучаснай Беларусі, у Любчы, Міры, Геранёнах ды іншых месцах, а і ў Літве, Польшчы, Германіі, Францыі, Італіі. Але ж іх замак-палац у Нясвіжы, мабыць, самы знакаміты. Зараз там размешчаны музей. Мы зробім экскурсію па ім? Клас! Я вельмі люблю старажытныя замкі. Там заўсёды ёсць здані, прывіды розныя. Што, Яўхімка, засумаваў па сваіх чароўных родзічах? Да, прывіды, паданні, легенды. Рэч, безумоўна, вельмі цікавая. Але аб гэтым пагаворым іншым часам. І на экскурсію па Нясвіжскаму замку мы адправімся не сёння. Шкада! А чаму тады, спадарыня Васіліна, вы прыгадалі Нясвіжскі замак? У сувязі з тэмай нашага ўрока. У краіне майстроў і творцаў. У замку радзівілаў можна ўбачыць шмат прыгожых вытанчаных рэчаў. Мэблі, посуду, адзення. Багатыя гаспадары маглі дазволіць сабе купіць іх у любой краіне за любы самы высокі кошт. Але значная частка таго, што ўпрыгожвала Нясвіжскі палац, гэта вырабы мясцовых, беларускіх майстроў. Імёны большасці з іх не захаваліся ў гісторыі. А вось памяць аб іх залатых руках ды светлых галовах не мае граніц ні ў часе, ні ў прасторы. Вы, мабыць, ведаеце, што ў сучаснай Беларусі ёсць шмат прадпрыемстваў, якія выпускаюць шкляныя вырабы. Напрыклад, такія, як на шклозаводзе Нёман. Выраб шкла мае сваю вельмі старажытную гісторыю. Гісторыкі лічаць, што ўпершыню яго сталі рабіць старажытныя егіпцяне, а пасля гэтае майстэрства распаўсюдзілася па ўсяму свету. Каб зрабіць шкло, не патрэбны нейкія вельмі рэдкія матэрыялы. Пясок, вапна, па-руску гэта ізвесць, дрэўная зала, ёсць амаль усюды. Спачатку людзі навучыліся рабіць упрыгожванні са шкла. Напрыклад, пацеркі, пярсцёнкі, бранзалеты. Пазней сталі выдзімаць посуд і рабіць роўныя шкляныя лісты для вакон. У Беларусі месцы, дзе выраблялі шкло, называліся гуты. На карце кожнай вобласці можна знайсці населеныя пункты з такой назвай. Гэта сведчыць аб тым, што майстроў-шкляроў у нас было шмат. У 18 стагоддзі у Беларусі былі заснаваныя дзве самыя вядомыя шкляныя мануфактуры – Урэцкая і Налібокская. Дарэчы, абедзве яны належалі радзівілам. Магчыма, слова «мануфактура» вам пакуль што невядомае. Гэта даволі вялікія прадпрыемствы, значна большыя, чым рамесныя майстэрні. Работнікі мануфактур, у адрозненні ад майстра-рамесніка, не выраблялі нейкую рэч ад пачатку да канца. Яны выконвалі толькі асобныя аперацыі. Напрыклад, адзін чалавек прыдумваў, як будзе выглядаць, скажам, шкляная ваза. Другі варыў шкло, змешваў усе неабходныя інгрэдыенты, сплаўляў іх у адзінае цэлае. Трэці выдзімаў са шкла гэтую самую вазу, а пасля мастак яе распісваў. Але ў мануфактуры была і адна агульная з рамеснай майстэрні рыса. І там выкарыстоўвалі ручныя прылады працы.
На лібокская і урэцкая мануфактуры выраблялі посуд. Шклянкі, бакалы, бутэлькі рабілі з каляровага і бесколернага шкла, а таксама з хрусталю. Выразалі на іх розныя малюнкі, партрэты, гербы, прыгожыя крыявіды, выявы птушак і жывёл, бытавыя сцэнкі, казачныя сюжэты або нейкія надпісы, жартоўныя парады ці вершы. Сапраўднымі мастацкімі творамі былі жырандолі. Так на французскі манер называлі фігурныя падсвечнікі. Ражкі для свечак размяшчаліся па крузе. Невялічкія жырандолі выконвалі ролю настольных лямпаў. А для багатых кліентаў выраблялі вялізныя люстры з хрустальнымі падвескамі у выглядзе кветак, лісця. Урэцкая мануфактура была адзіным прадпрыемствам у Вялікім княстве Літоўскім і Польшчы, якое вырабляла люстэркі. І яны нічым не саступалі замежным. Расказваюць такую гісторыю. Адно з найбольш каштоўных люстэркаў кракаўскага нацыянальнага музея, Кракаў — гэта горад у Польшчы, лічылася заходнееўрапейскім. Але падчас яго рэстаўрацыі, аднаўлення, высветлілася, што зроблена яно было ў Урэччы. Вырабы беларускіх шкляных мануфактур можна знайсці не толькі ў Кракаве, але і ў пецярбургскім эрмітажы, Маскоўскім дзяржаўным гістарычным музеі, у Нацыянальным музеі Варшавы. Радзівілы заснавалі таксама і шаўкаткацкія мануфактуры. Спачатку ў Нясвіжы, а пасля ў Слуцку. Іх яшчэ называлі персіярні, бо сакрэты вырабу шаўковых тканін прыйшлі на нашы землі з Персіі, Ірана. Хаця вынаходнікамі шоўку былі старажытныя кітайцы. Самым знакамітым вырабам персіярняў з'яўляліся слуцкія паясы. Гэта сапраўдныя шэдэўры прыкладнога мастацтва 18 стагоддзя. Своеасаблівы сімвал Беларусі. Слуцкім паясам, дакладней іх творцам, прысвяціў вельмі вядомы верш Максім Богданович. Пазней ён быў пакладзены на музыку. Мабыць, вы чулі гэтую песню ў выкананні ансамбля «Песняры». Ад родных ніў, ад роднай хаты у панскі двор дзеля красы. Яны бяздольныя узяты ткаць залатыя паясы. Цямнее край зубчаты бора, і чэ забыўшыся рука заміж персідскага узора цвяток радзімы Васілька. Праўда, паэт дапусціў адну памылку. Ён пісаў аб гаротных дзяўчатах, якія ткалі шаўковыя паясы. На самой справе на персіярні ткачамі працавалі толькі мужчыны, і заробак у іх быў немаленькі. Што ж сабой уяўляе слуцкі пояс? Гэта вельмі доўгая тканіна, да 3,5–4 метраў. Пры гэтым яна даволі вузкая, 35–40 сантыметраў у шырыню. Яе складвалі ўдвая і павязвалі паверх шляхецкага адзення – кунтуша. Шыкоўны пояс мог быць 1-, 2-, 3- або 4-баковым. Кожны з бакоў выкарыстоўваўся ў залежнасці ад сітуацыі. Напрыклад, на свята пояс павязвалі наверх залатой або чырвонай часткай. У жалобу выкарыстоўваўся чорны бок, а ў паўсядзённым жыцці зялёны і шэры. Асноўная частка пояса складалася з папярочных аднатонных палос. Уздоўж бакоў ішоў вузкі бардзюр з раслінным арнаментам. На канцах ткалі ўзоры кветак,
перапляцённых сцяблін з лістамі, галінак дрэва, медальёны разнастайнай формы і дабаўлялі махры. Паясы ткалі з натуральных шаўковых нітак, звычайных і абкручаных вельмі тонкім залатым або сярэбраным дротам. Сапраўдны слуцкі пояс мог змяшчаць да 200-400 грамаў золата. За такі пояс у даўнія часы можна было купіць некалькі пародзістых коней або нават невялікі маёнтак. Лічаць, што да нашых дзён у свеце захавалася каля 1000 слуцкіх паясоў. Багатая іх калекцыя была ў Нясвіжскім замку. Пазней іх перадалі ў дзяржаўную карцінную галерэю Беларусі. Але ў пачатку Вялікай Айчыннай вайны гэтыя шэдэўры зніклі. І зараз у беларускіх музеях маецца толькі 11 слуцкіх паясоў. Доўгі час тэхналогія вырабу паясоў лічылася страчанай. Аднак слуцкія майстры адрадзілі ўсе ці амаль усе яе сакрэты і сталі выпускаць поўныя копіі знакамітых слуцкіх паясоў. А чым яшчэ славіліся беларускія майстры? О, пра гэта можна расказваць вельмі доўга. Яны рабілі цудоўныя каваныя вырабы, посуд з тонкага фаянсу, тканыя шпалеры, дываны і кілімы, кафлю. Кафля? А што гэта? Мабыць, ты ніколі не грэлася на печцы, калі не ведаеш, што такое кафля. Так. Кафля – гэта керамічныя пліткі, якімі абкладвалі печы, каміны. Іх рабілі такім чынам, каб яны не трэскаліся ад перападу тэмпературы і доўга захоўвалі цяпло. Ну і каб прыгожа было. А можа, вы, мае даражэнькія, пашукаеце цікавыя матэрыялы аб тым, як выраблялася кафля? І не толькі яна.